Да іншых тэм. Гаспадаркі Гомельшчыны працягваюць сяўбу ранніх яравых культур. Па аператыўнай інфармацыі Мінсельгасхарчу, зараз план выкананы практычна на трэць. Нашы корэспандэнты азнаёміліся з ходам работ у Лоеўскім раёне. У камунальным сельскагаспадарчым прадпрыемстве «Малінаўка Агра» на палявых работах занятая большая частка тэхнікі. Значных праблем падчас яе падрыхтоўкі не ўзнікла. Нешта адрамантавалі самі, нешта ў раённым аграсэрвісе. Кажуць, што там усё зрабілі на выдатна і па прымальных цэнах. Што тычыцца спецыялістаў, то сёлета з боку нікога не запрашалі. Абышліся выключна сваімі сіламі. 10 дней мы должны закончыць. И потом переходим потихоньку к севу кукурузы. Это где-то уже где-то с 10 апреля будет сев кукурузы. Нам 2000 сев кукурузы. Для проведения весенних полевых работ на сегодняшний день достаточно. Техника исправна. Механизаторы, ну, есть механизаторы, удобрения тоже есть, топливо, перебоев на сегодняшний день нет. Напередодні пасяўной у Малінаўцы Агра распрацавалі меры заахвочвання для механізатараў. За перавыкананне плана – абавязковая прэмія. Калі тэхніка не падведзе, за месяц можна атрымаць каля 2000 рублёў. Прычым гэта будуць сапраўды заробленыя грошы. Працоўны дзень каля 12 гадзін з невялікімі перапынкамі. Першая культура, якая ўносіцца ў глебу – авёс. Ён устойлівы да маразоў і магчымыя начныя паніжэнні тэмператур шкоды не прынясуць. Куды больш важна сёння захаваць у глебе вільгаць. З гэтай нагоды ў Лоеўскім раёне сёлета звярнуліся да меліяратараў. Мяркуецца, што з дапамогай спецыяльных земляных перамычак можна будзе павысіць узровень грунтовых вод і такім чынам забяспечыць раслінам больш камфортныя ўмовы. Пусцім влагу, соответственно, не получым урожая. Прошлый год очень сложный был, у нас все засушило, и мы вот стараемся в оптимальные сроки агротехнические, то есть по наличию влаги в почве, произвести эти все работы. Мы должны все-таки начало всхода семян получить хороших, дружно, ну а соответственно дальше путем агротехнических приемов будем уже стараться удерживать эту влагу и помогать растениям расти. Алексей Сюров, Ольга Коновалова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Лоевский район.